У эфіры Белсату размова, з вами Віталь Цыганкоў. Мінулы 2020 год стаў годам масавых пратэстаў, палітычнага абуджэння беларускага грамадства. Але ці перамогуць в гэтым 2021 годзе тыя працэсы, якія пачаліся летась? Пра гэта мы паговорым з нашым сённяшнім госцем. Гэта заснавальнік гомельскага выдання «Сильные новости» Пётр Кузнецов. Пётр, добрый день. Добрый день. Вы даволі часта пішаце в сацыяльных сетках, Фейсбуку, ваши допісы перадрукоўваюцца ў многіх СМІ, і вы аналізуеце якраз тыя працэсы, якія адбываюцца з пратэстам, з беларускім грамадствам, якія адбываліся весь 2020 год. Калі б зараз вам давялося падсумаваць вынікі таго, што адбылося з Беларусью, з беларускім грамадствам летась, як бы вы коротка паспрабавалі это зрабіць? Калі б коротка, я бы гэта спрабаваў сфармуляваць такім чынам. Беларускае грамадства вельмі моцна змянілася, яно паўстала, яно асэнсавала сябе нацыяй, і зараз яно спрабуе гэта ўсё фармалізаваць, то бок фактычна ўзяць ўжо ўладу ў свае рукі, каб не проста стаць нацыяй, якая асэнсавала сябе, але якая сама вырашае свой лёс. І яна зараз знаходзіцца будзем на гэта спадзявацца, на шляху да поспеху. Окей, давайте про это и поговорим. Грамадство змяніліся настроі, светапогляд, пра гэта сведчаць многія сацыялагічныя і светапоглядныя апытанні, даследаванні, але адна структура не змянілася абсалютна, гэта ўлада. І пачынаючы са жніўня яна паказала, што мяняцца не збіраецца, яна прызнае толькі адну мову сілы і гвалту. У пэўным сэнсе гэта так і ёсць, але я тут у мяне крыху іншае меркаванне. Я лічу, што ўлада таксама змянілася, але яна дэградавала у пэўным сэнсе. Таму што раней да 2020 года, і менавіта нават мы можам кропку адлічыць у 2020 годзе, калі гэта здарылася, ўлада ўсё ж такі была у нас не толькі жорстка аўтарытарная, там брутальна гвалтоўная, дыктатарская, яна была ўсё ж такі яшчэ папулісцкай, бо шмат у якіх рэчах, прынамсі да гэтага года, ці можа да там нейкай кропкі ў мінулым годзе, ўлада шукала падтрымкі насельніцтва, даволі часта яе атрымлівала, і гэта было адной з умоваў таго, што гэтая ўлада існавала так доўга. То бок згода грамадства ў цэлым, што з гэтай уладай можна неяк існаваць. А ў гэтым годзе гэтая згода, яна скончылася, яна знікла, і у пэўнай кропкі ўлада перастала шукаць ухвалення сваіх дзеянняў ад грамадства, яна проста зрабіла адзіную стаўку, гэта на гвалтоўнае ўтрымліванне гэтых уладных паўнамоцтваў, і ў гэтым сэнсе адбылася яе дэградацыя ў параўнанні з тым, што мы бачылі раней. І зараз менавіта гэта ёсць на сённяшні дзень галоўнай слабай кропкай гэтай улады, бо яна спрабуе усядзець, неяк захавацца, проста абапіраючыся на адзіны фактар, які, скажем, стратэгічна не самы такі выгадны і перспектыўны. То, што вы называеце, палітолагі якраз абазначаюць як сацыяльны кантракт, які быў паміж уладай і грамадства ў пэўнай ступені. Улада казала, вас моцна, так сказаць, не кранаем, дазваляем вам жыць, але разам з тым не дазваляем змагацца за палітычную ўладу, не дазваляем замахвацца на змену гэтай самай улады. Калі гэты сацыяльны кантракт, як вы сцвярджаеце, што ўлада дэградавала, пачаў разбурацца, можа, з дармаедскіх указаў ці раней, і чаму гэта, па якіх прычынах гэта набрала такую хуткасць у 2020 годзе? Таму што гэта вельмі доўгі працэс насамрэч, і хуткасць ён набірае адпаведна законам фізікі. Спачатку ідзе вельмі павольна, і чым далей, тым і хутчэй. І вось зараз менавіта тая хуткасць, якую набраў гэты працэс у 2020 годзе, яна ўжо ёсць найлепшым індыкатарам
того, что конец-то близок. А что до того моменту, коли этот социальный контракт пачаў разбурацца, то як бы на мой погляд, калі глядзець у рэтраспектыве на гісторыю гэтай улады, то разбурацца ён пачаў яшчэ ў 2007 годзе, калі ўлада прыняла першы яскравы антысацыяльны закон об адмене амаль што ўсіх льготаў, палёгкаў для шмат якіх катэгорыяў насельніцтва, у тым ліку і я, як жывучы ў Гомелі, ведаю, як бы, што было адменена для чарнобыльцаў, вось там і для афганцаў, і шмат для каго яшчэ. З таго моманту шмат яшчэ чаго адбылося ў грамадстве, вельмі паступова і зноў-такі вельмі павольна разбуралася вось гэтая функцыя сацыяльна арыентаванай дзяржавы, ўсё больш там якасная медыцыны, напрыклад, пераводзілася на платныя падмуркі, вось, а ўсё там з правамі рабочых было ўсё горш. І просто гэтыя рэчы, яны былі не так, каб вельмі заўважныя. Яны адбываліся паступова, насельніцтва іх ўсё больш так, заўважала, бачыла, адчувала. Вось. А ў 2017 годзе так, сапраўды здарылася ўжо первое такое буйное вось такі эпізод, калі дзеянні ўлады пайшлі насуперак інтарэсам грамадства і былі, і гэта вось супярэчанне інтарэсаў, яно было вельмі відавочным, вельмі раздражняльным фактарам для большасці. І вось менавіта з таго моманту гэты працэс пайшоў ужо максімальна хутка, ўсё больш і больш набіраючы хуткасць. І ў 2020 годзе апошняя кропка, натуральна, гэта рэакцыя ўладаў на пандэмію ковід, бо праз гэту рэакцыю насельніцтва згубіла апошняе адчуванне, якое яна яшчэ звязвала з гэтай уладай. Гэта адчуванне бяспекі. Улада заўсёды акцэнтавалася на тым, што яна забяспечвае людзям бяспеку. Гэта адна з найпершых патрэбаў чалавека адпаведна пірамідзе Маслоў, а дзеянні ўлады перад тварам смяротна небяспечнага вірусу, яны проста пераканалі большасць людзей, што у тым, што вось зараз ад гэтай улады можна чакаць чаго заўгодна, у тым ліку того, што можа непасрэдна пагражаць жыццю. І вось тут ужо, як кажуць, пазл склаўся, гэты сацыяльны кантракт разбурыўся цалкам, і з таго моманту працэсы ляцяць проста з касмічнай хуткасцю, і я думаю, канец будзе даволі лагічны. Ну і мы вось якраз памяталі, калі выбарчую кампанію Александр Лукашенко просто пацвердзіў такой мем свой, што прэзідэнт ОМОНа, калі ён менавіта на апошнім тыдні кампаніі сустракаўся там не з рабочымі, не з сялянамі, не з навукоўцамі, а ён фактычна хадзіл толькі в казармы, сустракаўся з ОМОНам, з ваеннымі і людзьмі ў пагонах. І гэта відавочна сведчыць, што ён сам ведал ужо, што выбары ён не выйграе і што рэйтынгу няма, але вось з таго моманту ўлада трымаецца на штыках. І все палітолагі, скажем так, аптымістычна кажуць, што гэта доўга немагчыма, але вось мы маем, напрыклад, прыклад сённяшнім свеце Венесуэлы, дзе даволі моцная пазіцыя прадстаўлена ў парламенце, але вось ужо даволі шмат гадоў аўтарытарны кіраўнік не збіраецца саступаць, там беднасць, там народ уцякае з краіны, але ўлада не мяняецца. Чаму Беларусь, па-вашаму, не можа ператварыцца ў такую Венесуэлу, калі казаць не толькі пра аптымістычныя варыянты? Беларусь ні ў якім разе не можа ператварыцца ў такую Венесуэлу, таму што ў Беларусі і ў Венесуэлы ёсць вельмі прынцыповыя адрозненні ў тым, як тут, скажем так, усё устроена. Разумееце, улада Мадура, яна трымаецца за кошт таго, што ў Венесуэле ёсць вельмі шмат сілаў, якім патрэбен такі свой прэзідэнт. Паслухмяная лялька, вось, якой можна кіраваць і якая будзе адстойваць іх інтарэсы, прыкрываць іх і абараняць. Я маю на ўвазе канкрэтна мафіёзныя наркагандлярскія кланы і групоўкі. Гэта групоўкі, якія маюць рэсурсы, і гэта вельмі важны момант. І яны, дзякуючы гэтым рэсурсам, праз гэтыя рэсурсы яны падмацоўваюць, умацоўваюць і ўтрымліваюць рэжым Венесуэлы. У Венесуэле рэжым Мадура. І гэта грае вырашаючую ролю, таму што увогуле існаванне гэтых вось кланаў і груповак гэта частка, так бы мовіць, паўсядзённага жыцця не толькі Венесуэлы, але шмат якіх краін, некаторых іншых краін вось у той частцы свету. Насельніцтва як бы, гэта калі не разумее, не прымае, то прынамсі прывыкла. І гэта так працуе.
працуе. Гэтыя групоўкі, гэта ёсць падмурак Мадура. Тут гэта працуе просто прынцыпова інакш. Тут адзіны чалавек, які, па ідэі, мае рэсурсы, ён якраз і ўзначальвае гэту піраміду, а ўсіх астатніх ён ужо трымае, каб яны ўтрымлівалі яго. І гэта азначае тое, што калі вось тыя рэсурсы, якімі зараз сёння валодае вертыкаль, якія яшчэ дазваляюць ёй трымацца, вось калі яны скончацца, ці там недзе там зносяцца, нейкія адбудуцца працэсы ў гэтым, то ніякай падтрымкі не застанецца. То бок падмурак рэжыма Мадура, ён нашмат больш устойлівы вось за кошт таго, чаго у Лукашэнкі проста няма. Ну, ёсць яшчэ іншы варыянт, калі мы кажам пра пессімістычныя таксама варыянты, мы павінны ўсё перабраць. Гэта даволі істотная замежная падтрымка. Вось на сочынскай сустрэчы Расія паабяцала 1,5 мільярда, паўмільярда дала, і вось перад новым 2021 годам заявіла пра тое, што выдасць яшчэ абяцаны мільярд. А што калі раптам настолькі стане гэта патрэбна Расіі, што яна не проста такія, скажам, даволі сціплыя лічбы, якія мала чым дапамогуць, а пачне в гэтым 21 годзе даволі актыўна фінансава падтрымваць Лукашэнку. Вы лічыце такое неверагодным развіццём падзеяў? Нет, я не лічу яго неверагодным, я лічу яго, яно можа быць, але я думаю, што яго не будзе. Ці яно адбудзецца, калі там у кіраўніцтве Расіі увогуле канчаткова з'едуць з глузду і вырашыць проста пахаваць сваю ўладу і сваю дыктатуру і свой аўтарытарны рэжым. Бо зараз Расія проста сама знаходзіцца ў такім становішчы, калі ёй такі кавалак, як Беларусь, і не праглыціць з аднаго боку, і не падтрымаць з іншага боку. Можна даць мільярд, паўтара, два, але для Лукашэнкі гэта зараз будзе мала. А калі Расія будзе ўкладаць больш, ці паспрабуе там Беларусь анексаваць, ці яшчэ нешта, то проста гэта можа для самой эканомікі і палітычнай сістэмы Расіі мець такія наступствы, якія ёй будзе вытрымаць надзвычай цяжка. Таму я хутчэй схільны верыць у тое, што у Расіі будуць максімальна асцярожна і максімальна прагматычна ставіцца да гэтага пытання, выдаткоўваючы рэсурсаў роўна столькі, каб хапіла, каб не адбылося ў Беларусі банкрутства. То бок, каб эканамічная сістэма не абрынулася там у адзін дзень, калі там Беларусь апынулася ў становішчы, калі не можа заплаціць па сваіх пазыках. А далей, каб ужо там Лукашенко сам існаваў як можа і сам спраўляўся як можа. У 2020 годзе беларускаму грамадству, якое відавочна змянілася, перамагчы не ўдалося. Ускладаем зараз спадзяванні на 21 год, на аб'ектыўныя працэсы, але акрамя таго, што грамадства змянілася, якія яшчэ чыннікі, па-вашаму, павінны быць, каб ужо канчаткова прывесці да пераменаў? Што можа стаць тым рычагом, што можа стаць тым штуршком? Ці гэта нейкія замежна-палітычныя абставіны, ці гэта нейкія змены ва элітах, то, што называецца раскол эліт, ці гэта нейкія эканамічныя змены, эканамічны крызіс? Што в гэтым спалучэнні, па-вашаму, самае галоўнае? Я думаю, што гэта будзе вынікам зоркі супадуць, і усе пералічаныя, ці большасць пералічаных фактараў проста сыдуцца. Таму што раскол эліт ён не будзе такім аднамомантным, калі эліты сабраліся адзін дзень, раскалоліся, і гэта стымулявала там новы віток рэвалюцыі. А тое ж самае будзе адбывацца як бы і з эканамічнымі працэсамі, тое ж самае і з знешнепалітычнымі працэсамі, знешнепалітычным ціскам. І тое ж самае, я думаю, і з пратэснымі настроямі таксама. Гэта ўсё будзе адбывацца вельмі паступова і вельмі будзе падобнае там на такую павольную, але зараз уже не вельмі павольную, але ўсё большую і большую дэградацыю сістэмы. Я думаю, што у пэўны момант проста гэта выбухне проста такімі падзеямі, нейкімі падзеямі, якія немагчыма прагназаваць, але якія проста стануць кропкай у гэтым працэсе развала, распада і дэградацыі рэжыма. Чагосьці такога, што мусіць зараз адбыцца, каб усё палепшылася там рэзка, я думаю, што зараз проста не можа адбыцца.
Дзякуй. Гостем сённяшняй размовы быў гістарычны аптыміст Пётр Кузнецов, які, аднак, грунтуе свой аптымізм на паліталагічным і сацыялагічным аналізе. З вами был Віталь Цыганкоў. Заставайцеся з Белсатам.